урачыстую перадачу кніг. Кніг, якія стануць сапраўдным скарбам для нашых чытачоў. Спадзяемся, што гэта культурная акцыя, прымеркаваная да Дня беларускага пісьменства, які ў хуткім часе напоўніць наш горад святочным настроем, стане яскравай і памятнай падзеяй для кожнага з нас. Очень приятно, что такое мероприятие проводится на территории нашего района. И очень приятно то, что наш фонд пополнится таким количеством книг. Вам действительно очень повезло родиться и жить на такой благодатной земле, откуда вышло огромнейшее количество знаменитых писателей. Мероприятие и место, в котором мы находимся, оно уникальное. Это сердце города Костюковича. Отсюда все начиналось и продолжается дальше. Вельмі прыемна удзельнічаць сёння ў гэтым мерапрыемстве. Пастараліся сабраць тую літаратуру, якая выйшла ў апошнія год, два, тры, якая можа быць у той колькасці па розных прычынах не паступіла ў бібліятэкі, ў філіялы Костюковіцкай раённай цэнтральнай бібліятэкі імя Івана Гавриловича Чигиринова. Следам за Катериной Анатольевной хочу сказаць, што вельмі прыемна прысутнічаць на гэтай зямлі, дзе і фестываль пісьмянкоў Луг, где и родима Аркадия Александровича Куляшова, Ивана Гавриловича Чигиринова, редкий район, где два народных письменника, народный поэт и народный письменник. 938. Это большое.